Мяне беларуса вельмі ўсхвалявала адстаўка міністра абароны Украіны Фёдарова. Таму што ад працэсаў ва ўкраіне залежыць увогуле, ці будзе існаваць Беларусь. Мне здаецца, што вось гэты Фёдараў, малады чалавек, маладзейшы за мяне, істотна, ён спалушаў перамогастваральныя рысы ўкраіны. Гэта крэатыўнасць, што важна тэхналагічнасць. Залужны казаў, што шанс Украіны перамагчы маскавітаў это быць на некалькі галоў мацнейшымі ў тэхналагічным сэнсе. Дык гэта праекты і рэалізоўваў гэты Фёдараў, быў адным са стейкхолдараў. Паглядзіце, вот это міністэрства інфарматызацыі Украіны. Стварылі праекты, ў еўразвязе няма такіх праектаў. Дык патрэбна ўкараняць падобнае ў войску, ну тады это шанс на перамогу. А калі дзейнічаюць старымі савецкімі метадамі, ну то все зразумела. По-мойму, это перамогу аддаляе. Трэці момант вельмі важны. Карупцыя, сатанінскае таўро, якое ляжыць на Украіне. Ну калі падчас вайны там сваякі, знаёмыя, сябры, партнёры вышэйшых асоб Украіны пладзяць карупцыю, а такія выпадкі былі, ну то это дакладна не набліжае перамогу. Это самая вялікая праблема Украіны. Дык вось мне здаецца, што ў каштоўнасцях гэтага Фёдарова няма алгарытма украсці і пад сраку пакласці. Важна, што зараз зробіць Зеленскі. Можа быць, это паваротны момант. Таму што звольніць Сырскага ці не, таму што не беззаганны генерал. Пэўныя аперацыі відавочна маглі скончыцца лепш, куды больш эфектыўна, і жыцці людзей маглі бы больш эфектыўна зберагацца. І паставіць якога-небудзь папулярнага чалавека новай фармацыі генерала Драпатага. В гэтым я ўжо слаба разбіраюся, і знайсці прымяненне Фёдарову. Іначай будзе дрэнна.